Што вядома пра масавыя затрыманні жанчын па ўсёй Беларусі? Дзе знайшоўся вядомы апальны чыноўнік? А таксама як сябар Лукашэнкі карміў беларусаў з дыхляцінай і што з ім стала пасля? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У абвешчаны Лукашэнкам год беларускай жанчыны яго сілавікі праводзяць масавыя затрыманні тых самых беларускіх жанчын. Як паведамляюць праваабаронцы Віцебскай вясны, у Наваполацку сілавікі схапілі найменш 12 мясцовых жыхарак. У іх кватэрах былі праведзеныя ператрусы, пасля чаго некалькі чалавек адразу адвезлі ў СІЗА, астатніх жа дапытвалі ў горадзе. У выніку 8 жанчын адпусцілі тым жа вечарам, але яшчэ 4 пакінулі за кратамі. У адной з атрыманых знайшлі падпіскі на забароненыя ўладамі інфармацыйныя рэсурсы, і пасля 3 сутак пад вартай ёй прысудзілі адміністрацыйны штраф. Яшчэ 2 жанчын і па сёння застаюцца за кратамі. Іх дакладныя абвінавачанні невядомыя. Адзначаецца, што з усіх фігурантак узялі падпіскі аб нявыездзе і неразгалошванні. Існуе версія, што затрыманні былі звязаныя з культурнымі праектамі. Яны нібыта сталі вынікам таго, што на пачатку красавіка міліцыя прызнала экстрэмісцкімі фарміраваннямі шэраг культурных ініцыятыў. Праваабаронцам таксама вядома, што падобныя жаночыя аблавы прайшлі і ў іншых гарадах Беларусі. Найменш 3 жанчын затрымалі ў Барысаве, яшчэ некалькіх у Слонімі, Брэсце і Жодзіне. Нагадаем, што апошнім часам КДБ зацікавіўся прадстаўнікамі культурных ініцыятыў, і цяпер спецслужбісты праводзяць ператрусы і допыты па падазрэнні ў замежным фінансаванні. Нечаканы паварот адбыўся ў кар'еры знакамітага лукашэнкаўскага чыноўніка. У свой час Ігар Бузоўскі кіраваў БРСМ, а пасля працаваў на высокіх пасадах у адміністрацыі Лукашэнкі і быў намеснікам міністра інфармацыі. Затым жа ён узначаліў акадэмію кіравання, але пратрымаўся ў крэсле рэктара трохі больш за 1 год. У кастрычніку 25-га Бузоўскага адтуль нечакана звольнілі, прычым па каментарыях Лукашэнкі было зразумела, што на яго думку чыноўнік з пастаўленымі задачамі не справіўся. Пасля пра Бузоўскага не было нічога вядома, прычым што яму толькі 53 гады, і наменклатуршчыкаў такога ўзросту Лукашэнка не іранічна лічыць маладымі кіраўнікамі. Падазравалі апалу, але цяпер стала вядома, што чыноўніку ўсё ж знайшлі новую працу, але падобна, што давер Лукашэнкі ён усё ж такі страціў. Хаця канчаткова выганяць Бузоўскага не сталі, але падабралі яму пенсіянерскую пасаду, і цяпер ён старшыня беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў. Улічваючы тыя вышыні, на якія Бузоўскі збіраўся раней, такі паварот выглядае яўным кар'ерным крахам. Прычым цяперашняя пасада не дае ані улады, ані ўплыву, і даказаць на ёй сваю карыснасць, каб вярнуцца ў найвышэйшы эшэлон, чыноўніку будзе вельмі і вельмі складана. Ну а іншы вядомы чыноўнік таксама атрымаў на першы погляд дзіўную пасаду. Былы міністр замежных спраў Беларусі Сяргей Алейнік цяпер прызначаны нацыянальным каардынатарам па дасягненні мэт устойлівага развіцця. Адпаведны указ 28 красавіка падпісаў Аляксандр Лукашэнка. І гэта таксама выглядае як ганаровая ссылка, але ж не факт, бо папярэднік Алейніка на гэтай пасадзе Уладзіслаў Татарыновіч у гэтым студзені перасеў ажно ў крэсла міністра фінансаў. Стала вядома, як Лукашэнка аддаў сваю малую радзіму прыдворнаму бізнесмену і што ў выніку з гэтага атрымалася. Падрабязнасці расказалі журналісты праекта «Бюро». Скопы Сеаршанскага раёна гадамі спрабавалі зрабіць узорную беларускую вёску будучыні, але ўсё скончылася вялікім правалам. Людзі з'язджаюць адтуль роўна так жа, як і з іншых вёсак, а сябар Лукашэнкі Сяргей Цяцерын паціху пераўтварае гэтую мясцовасць у сваю бізнес-імперыю. Апошнім часам Цяцерын стаў адным з самым набліжаных да Лукашэнкі людзей у прынцыпе. Ён лятае разам з ім у камандзіроўкі, інспектуе палі і нават б'е дровы на падворку. Таму і прыглядаць за сваёй малой радзімай Лукашэнка паставіў менавіта яго. Агулам бюро налічыла 14 участкаў, перададзеных Цяцерыну з 2018 па 2021 год у пажыццёвае спадчыннае валоданне.
Іх сукупная плошча складае амаль 30 гектараў. Бізнесовец атрымлівае зямлю за смешныя грошы, але ж паралельна яго абавязваюць добраўпарадкоўваць навакольныя пасёлкі. На саміх жа участках вядзецца фермерская гаспадарка. Далей болей і Цяцерын атрымаў яшчэ 2 аграпрадпрыемствы, якія займаюцца і жывёлагадоўляй, і вырошчваннем культур. Паціху ўсё гэта пачало збірацца ў аграімперыю, дзе з'явілася кампанія па пераапрацоўцы мяса, якая трапіла ў непрыемную гісторыю. Белпол адшукаў унутраны дакумент віцебскіх сілавікоў, згодна з якім службовыя асобы сельгасарганізацый некалькіх раёнаў хавалі падзеж буйной рагатай жывёлы, здаючы на цяцерынскую фірму фактычна загінулую жывёлу пад выглядам жывой для наступнай яе перапрацоўкі. Па сутнасці, кампанія сябра Лукашэнкі перапрацоўвала падлу ў мясныя паўфабрыкаты і карміла гэтым беларусаў. Але ж ніякага пакарання за гэта Цяцерын не панёс, а наадварот, ён працягнуў атрымліваць ад дзяржавы прыемныя бонусы ў Копысе і каля яе. Кішэннаму бізнесмену перадалі сырны цэх, які раней належаў Савушкаву прадукту, а затым памяшканне пякарні з загадам адрадзіць вытворчасць хлеба. Яшчэ адна непрыемная гісторыя адбылася ў красавіку 2025 года. Тады Лукашенко падчас рабочай паездкі ў Віцебскую вобласць нечакана заехаў на сырную вытворчасць Цяцерына і застаўся незадаволены убачаным. У выніку Лукашенко запатрабаваў дэталёвай праверкі з удзелам санэпідэмслужбы і іншых спецыялістаў, а камітэту дзяржаўнага кантролю даручыў разабрацца, якія сродкі інвестараў уклаў у гэтае прадпрыемства. Скончылася жа ўсё тым, што на фірме змянілі дырэктара, а само прадпрыемства далучылі да іншай цяцерынскай кампаніі. Сам жа прыдворны бізнесмен і тут пазбег асабістай адказнасці. Магчыма, гэта тлумачыцца тым, што Цяцерын ужо даўно не проста прыяцель Лукашэнкі, а нават яго сусед. У Цяцерына ёсць уласная сядзіба ў суседняй Александрыі, зусім побач з рэзідэнцыяй Александра Лукашэнкі. Участак ён атрымаў ад мясцовага выканкама яшчэ ў 2013 годзе, і аформлены ён таксама ў пажыццёвае спадчыннае валоданне. Бонус за працу на Лукашэнку ці падарунак ад каханка з КДБ. З'явіліся новыя цікавыя падрабязнасці пра зніклую экс-спікерку каардынацыйнай рады Анжаліку Мельнікаву. Па апошніх звестках яна жывая і знаходзіцца ў Беларусі, дзе купіла ажно 2 кватэры. Але ж аказалася, што чалавека, які прадаў ёй нерухомасць, не існуе і ніколі не існавала. Гаворка ідзе пра жыллё ў комплексе «Маяк Мінска» на вуліцы Пятра Мсціслаўца. Гэтую кватэру Мельнікава набыла ў грамадзяніна Беларусі Аляксея Віталійевіча Чалаева, але адшукаць такога чалавека журналісты проста не змаглі. А кіберпартызаны праверылі пашпартныя звесткі і прыйшлі да высновы, што ніякага Чалаева ў Беларусі не існуе ўвогуле, і на падставе наяўных у кіберпартызан базаў ёсць падставы меркаваць, што Чалаев гэта пашпарт прыкрыцця Аляксея Лабеева, агента контрразведкі КДБ, які неаднаразова сустракаўся з Анжалікай Мельнікавай. Прычым, да выдуманага Чалаева той жа кватэрай валодала Радзівонова Ангеліна Аляксеева 2 лютага 1990 года нараджэння. Яна набыла кватэру 16 мая 2025 года, але і такога чалавека сярод грамадзян Беларусі насамрэч не існуе. Пашпарт Радзівонавай, які фігуруе ў дакументах, аформлены ўсяго за 3 дні да здзелкі куплі-продажу кватэры, і такім чынам кіберпартызаны робяць выснову, што кватэру Анжаліцы Мельнікавай на вуліцы Пятра Мсціслаўца па падстаўных дакументах перааформіў сам Аляксей Лабеев. Ну а раней ён, у сваю чаргу, атрымаў яе ад іншай падстаўной асобы. Лукашенко марыць пра злучаныя Штаты і Еўропу, а беларускія ўлады здзіўляюць усіх. У Мінску дазволілі правесці беспрэцэдэнтны рэлігійны фестываль у Чыжоўка-арэне. Па інфармацыі нашага выдання, на яго могуць прыехаць нават Джон Коул і яго жонка Грэта Ван Састерн, што, магчыма, прывядзе да вызвалення яшчэ адной партыі палітзняволеных. 16 і 17 мая беларускія пратэстанты збяруцца ў Мінску на мерапрыемства пад назвай «Фестываль надзеі». Для правядзення гэтага форуму упершыню згуртаваліся 2 пратэстанцкія дэнамінацыі – хрысціяне веры евангельскай і баптысты. Беларускія ўлады нават дазволілі ім арэндаваць Чыжоўка-арэну. Падзея будзе настолькі маштабнай, што адзін толькі хор, які будзе спяваць на сходзе, налічвае 1300 чалавек.
Галоўным госцем гэтага мерапрыемства стане Франклін Грэм, вядомы баптысцкі прапаведнік са Злучаных Штатаў і сын культавага казанніка Білі Грэма. Хутчэй за ўсё, новы прыезд Джона Коула ў Мінск будзе прымеркаваны менавіта да гэтага вялікага пратэстанцкага форуму, бо жонка Коула, Грэта Ван Састерн, даўно супрацоўнічае з дабрачынным фондам Франкліна Грэма і нават асвятляе яго працу як журналістка. Ды і сам Коул у апошніх інтэрв'ю казаў, што ў маі зноў прыедзе ў Мінск і спадзяецца вызваліць частку закладнікаў Лукашэнкі. Акрамя таго, агенцтву Reuters Коул заявіў, што цяпер абмяркоўваецца магчымы візіт Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты і адкрыццё амбасады Злучаных Штатаў Амерыкі ў Мінску. Таксама амерыканскі прадстаўнік падзяліўся нечаканай думкай. Паводле яго, Лукашенка хоча, каб Беларусь стала часткай еўрапейскай сям'і народаў, але незразумела, як гэта магчыма з улікам рэпрэсій, фальсіфікацыі выбараў, дыктатуры і уседазволенасці сілавікоў. Ёсць дзве навіны, якія добра паказваюць прыярытэты сённяшняй беларускай улады. Стала вядома, што камітэт дзяржаўнага кантролю адмяніў закупкі ложкаў для бальніцы, якую будуюць у Брэскай вобласці. Кантралёры палічылі, што кошт завышаны, сэканоміўшы для бюджэта такім чынам 380 тысяч беларускіх рублёў. Але адначасова з гэтым стала вядома, што на будоўлю казармы для памежнікаў у Мазырскім раёне дзяржава выдзяляе 22 мільёны даляраў, і эканоміць на гэтым аб'екце ўжо ніхто не збіраецца. Жыхарка Фаніполя апублікавала ў сацыяльных сетках прайс-ліст мясцовай царквы і ў выніку разарвала інтэрнэт. Паперка з памерам рэкамендаваных ахвяраванняў храму ў шэсце гасподняга абурыла людзей. Расцэнкі атрымаліся наступныя. Вянчанне 300 рублёў, хрышчэнне агульнае 150 рублёў, хрышчэнне індывідуальнае 200 рублёў, адпяванне на хаце ці могілках 250 рублёў, адпяванне ў храме, у тым ліку і завочнае 230. У выніку каментатары сумна жартуюць, што калі ёсць цэны, то святары мусяць выдаваць і чэкі, а таксама і нейкую гарантыю. Вось такія навіны серады. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.